У Беларусі зарэгістравана каля 30 тысяч выпадкаў ВІЧ-інфекцыі. У Брэскай вобласці на 1 мая гэта лічба склала 2282, з іх у дзяцей 23. За мінулыя 4 месяцы выяўлена 59 новых выпадкаў ВІЧ. І гэта практычна на 9% больш, чым за аналагічны перыяд 2019 года. Не першы год сумнае лідарства утрымлівае Пінск. З праблемай ВІЧ сутыкнуліся пераважна людзі ад 30 гадоў і больш. Сярод несуцяшальных фактаў той, што інфекцыя понесла жыцці 556 жыхароў вобласці працаздольнага ўзросту. Мы с конца 2018 года по рекомендациям Всемирной организации здравоохранения начали работу по широкому тестированию нашего населения на ВИЧ-инфекцию. То есть у нас такой есть такой призыв, чтобы 90% лиц к концу 2020 года, которые имеют ВИЧ-инфекцию, мы должны выявить. И эти 90%, которые мы выявим к концу 2020 года, должны получать антиретровирусную терапию. Ваше здароўе ў вашых руках, кажуць медыкі. Своечасовае выяўленне інфекцыі дазваляе адразу прызначыць комплекснае лячэнне. Тэставанне на ВІЧ сёння зрабіць вельмі проста. У кожнай аптэцы можна набыць экспрэс-тэст і прайсці яго самастойна ў хатніх умовах. Дарэчы, у 2019 такія тэсты ў вобласці зрабілі амаль 1000 чалавек, у гэтым ужо 650. Лабараторнае тэставанне, у тым ліку ананімнае, магчыма і ў працэдурным кабінеце медыцынскай установы. Плохо, когда человек не обращается в медицинскую учреждение, не идет, даже если его вызывают. А потом, у нас, к сожалению, есть такие примеры, что мы выявляем ВИЧ-инфекцию уже не в начальной стадии, когда она симптомная, а в 4-й стадии СПИДа, когда сложно помочь человеку, чтобы он уже, так сказать, долго жил, даже принимая препараты. Рэспубліка Беларусь займае актыўную пазіцыю і зацікаўленасць у дасягненні зніжэння віруснай нагрузкі. Аднак ключавую ролю адыгрывае ўсё ж такі чалавечы фактар. Адказнасць людзей, іх прыхільнасць здароваму і бяспечнаму ладу жыцця. Софія Беражная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».